дзяліцца верай падчас шляху, пілігрымнага шляху. І сённяшні дзень Касцёл каталіцкі адзначае, узгадвае, спамінае, прыглядаецца да двух вялікіх апостолаў, для двух вялікіх пілігрымаў. Прынамсі, адзін з іх вельмі многа адбыў, прабыў, крочыў і пілігрымах, скажам так, але і апостальскіх вандровак, падчас якіх узмацняў у веры, дзяліўся верай. Это святыя Пётр і святы Павел. Таму сёння ўсіх вас, хто тут у нас прысутны, Пётр, Павел, і мужскія, і жаночыя, віншую з імянінамі, а ўсіх нас з пачаткам пілігрымкі. І падчас гэтай святой мшы буду маліцца, каб гэтыя дні, гэтыя крокі, распазнаваць адзін у адным прыгажосць, веліч. А таксама, каб мы, святы Аўгустын казаў калісьці, што, гледзячы на людзей, што вось едуць, каб забрацца на самыя высокія горы, нуркуюць у самыя цёмныя даліны водныя, каб таксама нешта там перажыць, назіраюць за зоркамі, чуць-чуць в этот бінокль ці іншыя, каб заўважыць, як гэтая зорка там рухаецца, альбо паплысці па найдаўжэйшай рэчцы, Бог. І гэта ўсё, кажа, ёсць. Але вось таксама прысутнічае, што чалавек праходзіць каля чалавека без здзіўлення, без задумы. А кожны з нас створаны на вобраз і падабенства Пана Бога, і гэтае падабенства, чи гэты вобраз, маем адзін у адным адкрываць. Таму няхай гэтыя дні, пілігрымкі для нас і для тых, хто вас сустрэне, будзе адкрыццём нашай чалавечнасці. Бога перапросім за нашы грахі, каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюсь. Нехай змилуется над нами Бог усемогутний, і отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного.
від яких він отримав дар віри. Раз Пана нашого Ісуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, образу ще веки вечные. Читання книги Діїв апостолів. У тыя дні король Ірод пачаў пераследаваць некаторых людзей з касцёла. Забіў Якуба, брата Яна, пячом. А калі ўбачыў, што гэта спадабалася юдэям, скапіў таксама і Пятра. А былі дні праснакоў, і, затрымаўшы яго, пасадзіў у цямніцу і загадаў чацвёркам жаўнераў вартаваць яго, маючы намер пасля Пасхі выдаць яго народу. Так Пятра вартавалі ў цямніцы, а касцёл рупліва маліўся да Бога. У тую ноч, калі Ірад хацеў выдаць яго, той спаў паміж двума жаўнерамі, скаваны падвойнымі ланцугамі, і ахоўнікі каля брамы вартавалі цямніцу. І вось анёл Пана з'явіўся перад ім, і святло зазяла ў цямніцы. Штурхнуўшы Пятра ў бок, разбудзіў яго і сказаў: «Устань хутчэй!» І ланцугі апалі з рук ягоных. І сказаў яму анёл: «Падберажыся і завяжы свае сандалі». І зрабіў так. Пасля кажа яму: «Адзень плашч свой і ідзі за мной». Калі выйшаў, пайшоў услед за ім, не ведаючы, ці праўдзівае тое, што робіць анёл. Думал жа, што гэта з'ява. Мінуўшы первую і другую варту, яны падышлі да жалезнай брамы, што вяла ў горад, якая сама адчынілася перад імі. Выйшаўшы, яны прайшлі адну вуліцу, і раптам анёл пакінуў яго. Тады Пётр, апамятаўшы, сказаў: «Цяпер сапраўды ведаю, што Пан паслаў анёла свайго і ўратаваў мяне ад рукі Ірада і ад усяго, чаго чакаў народ юдэйскі». Гэта Слова Божае.
послання святого апостола Павла до Тимофея. Умилований, я уже проливаюся, як ахвяра, і настав час моєго одиходу. У добрій боротьбі я змагався, біг скончив, віру заховав. Нарешті рихтується мені вінок справедливості, який дасть мені Пан, справедливий суддя, у день той. І не тільки мені, але усім, хто полюбив його об'явлення. Пан з'явився мені і умацовав мене, как през мене здійснилося проповедування, і как почули усі язичники, і как позбіг я і львіної пащі. Уратує мене Пан от кожної лихої справи і заховає мене для свого небесного владарства. Йому слава на веки веков. Амен. Гэта Слово Божие. Святого Євангелія Павла Матвея. У тыя дні прыйшоў Jesús у межы Цезарэі Філіпавай і пытаўся у вучняў сваіх, кажучы: «Кім людзі лічаць Сына Чалавечага?» Яны ж сказалі: «Адны Янам Хрысціцелем, другія ж Іллёю, а іншыя Єреміяй ці адным з прарокаў». Ён кажа ім: «А вы кім лічыце мяне?» Сымон Пётр адказаў: «Ты Христос, Сын Бога Жывога». Тады Jesús сказаў яму адказ: «Шчаслівы ты, Сымоне, сын Йонавы, бо не цела і кроў адкрылі табе гэта, але Айцец мой, які ў нябёсах. І я кажу табе, што ты, Пётр, скала, і на гэтай скале я пабудую касцёл мой, і брамы пякельныя не перамогуць яго. І дам табе ключы валадарства небеса, і што звяжаш на зямлі, тое будзе звязана ў небе, а што развяжаш на зямлі, тое будзе развязана ў небе». Гэта слова Пана. Ты скала, і на гэтай скале я пабудую касцёл мой, і брамы пекельныя не перамогуць яго. Ваша Экселленція, шановныя нашыя пастары, каханыя пілігрымы, распачынаем наше духоўнае вандраванне да Маці Божай, прыгожую урачыстасць святых апосталаў Пятра і Павла.
самым пачатку Слова Божае дае нам вельмі канкрэтнае святло, падказвае нам, аб чым трэба думаць падчас пілігрымкі, што трэба рабіць, як сябе захоўваць, каб гэтае духоўнае вандраванне прынесла трывалы духоўны плён. Ты скала. На гэтай скале я пабудую мой касцёл, і брамы пекельныя яго не перамогуць. Чуем сёння словы, якімі Езус Христос напаўняе сэрца святога Пятра. Фундамент нашай веры. Ты скала. На гэтай скале, на веры апосталаў, Езус будуе касцёл. Брамы пекельныя яго не перамогуць. Слова Божие вернае і паказвае, што заўсёды Бог ёсць у сваім касцёле. Моцай Духа Святога падтрымлівае яго. Гэта, можна сказаць, той старт. Пачатак пілігрымкі веры для ўсяго касцёла. Тыя словы, якія сёння пачуў святы апостол Пётр. Хочам мы пачуць іх яшчэ раз. І верыць у тое, што кажа Езус Христос. Касцёл будуецца на веры людзей, але брамы пекельныя яго не перамогуць. Знаючы гісторыю касцёла, сваю гісторыю, мы добра разумеем, што часамі мы, людзі, трохі нішчым гэты касцёл, грахамі сваімі, слабасцямі. І таму будзе нас у гэтым годзе весці святы Францішак. І будзе мы чуць гэтыя словы, которые ён калісьці пачуў. Ідзі і адбудуй мой касцёл. Адбудуй. Тое, што знішчана, тое, што зруйнаванае грахом. Будзем шукаць падчас канферэнцыі, падчас кожнага дня, што можам, якім чынам адбудаваць. Але найважнейшае пытанне, якое сёння хочам пачуць на самым пачатку нашага духоўнага вандравання, гэта пытанне, которое пачуў асабіста святы Пётр. Кім ты мяне лічыш? Хто я для цябе такі, пытаецца Езус Христос. Кожная духоўная практыка, асабліва пілігрымка, мае сэнс, калі мы знойдзем адказ на гэтае пытанне, кім для мяне з'яўляецца Езус Христос. Мы ідзем у пілігрымку, каб быць разам, каб было добра, весела, каб памаліцца, каб адзін аднаго падтрымаць, мець новых знаёмых. І гэта ўсё будзе сапраўды вельмі прыгожа, класна падчас гэтых дзён, самі ўбачыце. Але найважнейшае гэта тое пытанне, которое гучыць сёння і павінна гучаць у нашых сэрцах кожны дзень. Хто я для цябе такі? Ідзем у пілігрымку, каб нанова, чарговы раз, а можа першы раз у жыцці адказаць на гэтае пытанне, кім для цябе з'яўляецца Езус Христос. Слова Божае нам дапаможа. Дапаможа нам Дух Святы, которого сёння прызываем, заклікаем, каб быў разам з намі. Каб мы у духу касцёла, у духу веры адказвалі разам з ім. Ты Христос, Сын Бога жывога. Ты мой Бог, мой Збаўца, мой пастыр, мой сябра, моя любовь, которая вядзе мяне. Просім о Божым благословенні, аб патрэбных сілах, аб духоўных плёнах нашага вандравання. Няхай гэты добры пачатак у нашай мінскай катедры, у матцы ўсіх касцёлаў, пры нашым пастыры, ксяндзу арцыбіскупе Юзафе, будзе для нас заахвотай. Мы спявалі на пачатку веру, таму іду. Гэта наша вера сабрала нас. Няхай наш шлях да Маці Божай будзе сведчым. Каб іншыя ўбачылі, што мы сапраўды верым. Не таму, што так трэба, не таму, што прывыклі, што вера наша жывая. Каб гэтае сведчанне прынёсла таксама добрыя плёны. Тых, которые будуць нас сустракаць, тых, которые духоўна з намі пілігрымуюць. І тых, можна сказаць, выпадковых людзей. Няхай свет Божай ласкі напаўняе наш шлях, а Маці Божай няхай намі апякуецца. Амин. Вызнаем нашу веру, якой будем падчас пілігрымкі дзяліцца, а і таксама ацэньваць веру ў адзінага Бога. Сын
З радістю святкуючи урочисто святих апостолів Петра і Павла, вознесем до Бога наші просьби за Костюл і за світ, за кожного з нас і за тих, кого ми зустрінемо під час великої. Молимся за пилигримуючий костел, каб нес слово Святого Евангелия усему свету. Тебе просим. Молимся за святого Отца Льва XIV, наступника апостола Петра, каб ягоное вучение и служение сведчило свету о безмежной любови Божией. Тебе просим. Молимся за миссионеров, как по прикладу апостола Павла были вестунами Божьей правды в свете. Тебе просим. Молимся за усіх, кому мы обещали молитву, и кого сустренем подчас нашего пилигримования, как праз нашу верность Христу, яны были щедро одораные Божьими ласками. Тебе просим. Молимся за нас тут собраних, каб, називаючи себе учнями Христа, ми завсёды крочили туди, куди нас кличе збавця. Тебе просим. Молимся за святаров, сестер законных, клериков, духовных особ, ті, які тут разом з вами і стів, мацовувати вас у слові, Шунцаря, Шунцандрей, отець Олександр, і ті, які відважаться до вас долучитися на день, на два, або на один, о Божьем благословенні, і так само о нових покликаннях святарських і монашських. Тебе просим. За тих, хто сьогодні обходить іменини свої, Петр, Павліна, Павел, о Божьем благословенні, потрібних ласках. Тебе просим. І у тишині наших серць узбудимо наші інтенції, з якими ми опронули плащик сьогодні, чую перше читання, опроні плащики за мною. Чим, який плащ, яких просьб, подяка за себе, за інших. Як там раз заступниця Найсвятейшої Панни Марії у Богослові представить любящему нас Богу. Тебе просим. Боже, прими наши молитвы ученика про заступництво святых Петра и Павла. Твой костел возрастал в правдивой вере. Праз Христа, Пана нашего. Номер 264. Thank you.
браты и сестры, как мою и вашу окляву принял Бог, Отец Всемогутный, просим Тебя, Пане, нехай заступництво святых апостолов, сопровождая наши далеки, мы Тебе приносим. И да поможет нам побожно удельничать в этой веры праз Христа, Пана нашего. Пан с вами. Бог в сердце. Дякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаведна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, Всемагутны вечны Божа, Ты дазваляеш нам з радасцю аддаваць пашану святым апостолам Петру і Павлу. Петр першы вызнаў веру ў Христа і з сыноў Ізраіля, якія навярнуліся, заснаваў першы касцёл. Павел атрымаў ласку яснага разумення праўдаў веры і стаў настаўнікам паганскіх народаў. Яны, хоць і розныя чынам, сабралі ў адну сям'ю вызнаўцаў Христа і, злучаючы ў небеснай хвале, разам прымаюць пашану на зямлі. Таму з анёлам і ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі, усклікаючы. Thank
рассеяны по всем свете. Удосконали его у любови разом с папом нашим Львом, біскупом нашим Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов сестер наших, які поснули в надії на острожі. І про усіх, хто твої ласки вийшов з этого света, і дозволив побачити світло обличчя Твоє. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вічному, у єдності со Святейшей Богородицей Парной Матери, со святым Юзефом и Авраамом, со святыми апостолами Петром и Павлом, и усими святыми, які справедливо подобають Тебе, как згили и мы, хвалили и прославляли Тебя, про Сына Твоего Иисуса Христа. Раз Христос, Христовью прелестен, как небожойче все народы, у едности Духа Святого, уся пошана и пара, разусетя и вечные. Молимся до Отца Небесного, так, як нас научил Иисус Христос. Просим Тебя, Пане, избав нас от всего злого, дай ласкавость упокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от врагу и захованы от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийти Збавца нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на враги наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый злобно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте Христу знаму супокою. Thank
Добрый Боже, умацованы Найсвятейшим сакраментом, покорно Тебе прошу. Ученикам мы, як першие християне, завсёды удельничали у ламанні хлеба, і захочваючи верность, і заховуючи верность, науці апостолов были одним сердцем, одною душою, праз Христа Пана наша. Пилигримчики, сідайте на хвилиночку, можна тут всім сісти. Я вітаю вас ще раз, вельми щиро, і тішуся, що черговий год супольна разом з гэтага костюла, з катедри вирушає кірунки Буцлава. Так, як пережити такі міні-реколекції для кожного з нас. Як так сьогодні, як ми чули, задати гэтым вельми важним питанням. Хто для мене Господь, хто для мене Ісус Христос? Так направду сапраўды у маім штодзённым жыцці. Гэтыя адказы будзем шукаць, і ў гэтым, напэўна, нам спадарожнічае і дапамагае наша Матуля Марыя, якая не толькі нас чакае там у Буцлаве, але яна не бездзейсная. Яна тут і цяпер разам з намі дапамагае і крочыць разам з намі. Таму дзякуем нашай Матулі Марыі за яе прысутнасць і за яе любоў. Гэтыя шчыра вітаем і хочам долучить до нашей пилигримковой супольности нашего пастора, арцебископа Юзефа Станівського. Просим тут пилигримов там долучить. І всі привітаємо і подякуємо за його служення тут для нашої пилигримки. Ну і то ще разом зустрінемося, думаю, не раз під час нашого пилигримкового шляху. Хай традиційно разом з нами крочать шмат тих, хто нам служить. У більшості ми будемо йти, будемо молитися, звісно, будемо глядіти навокол, і коли треба, будемо допомагати одне одному. Однак, є ті особи, які в особливий спосіб будуть нам допомагати пережити цей час пилигримки. Хочу вельми щиро нас привітати ксенза Андрея, який у цьому році буде айцем духовним. Вітаю. З нами так само традиційно йде Словськ, тому вітаємо в цьому році айця Олександра. Можна вже одразу йти і сповідатися, час короткий, так направду, ніби тільки 125 кілометрів, тому треба, щоб усі поспіли поєднатися з Господом, і Він буде служити так само сакраментом сповіді. Хане з нами, як штогод, йдуть вельми шмат сестер, які так само хочемо привітати. Вітаємо сестру Марію,
Уршулянка Діана Станківна, яка буде служити з нами і привожувати наш крижик перекримковий, вельми тішиться. Вітаю сестру Мар'яну, яка буде шостим музика. Можна буде провести реєстрацію, однак вже на перший відпочинок. На перший відпочинок віддається на могилках. Вельми давно там відпочинок, і там, коли хтось ще не зареєструвався, можна буде і там як учительниця провести концерт на музику. Вітаю серед нас сестру Риту, яка вже другого разу знає діло, і вона так зразу довго перетримав і всі їхні інтенції так само. Вельми тішимося з вашої присутності. Вітаю серед нас сестру Наталю. Сестра Наталя, но вона замінюється сестру Даніелю. І сестру Тетяну, які потім будуть допомагати нам так само у службі. Ми дуже вельми тішимося, що ви разом з нами і що будете нас служити. Вітаю сестру Вікторію. Вона перший раз на Києві, вельми тішимося. І сестру Віталіну. И в этом году будут показываться наши интенции. Вы святые сестры, мы еще раз покажем их вам всем, как вы бачили, и до них мы будем занести наши интенции, как мы пишем, и в этих интенциях мы будем молиться на рожанце, веночку до Божьей милосердности и разновещеннейшей молитвы. И витаем, якщо Бог знает, где сестра Тамаша, тешимся с вами. Здається, все усіх, і того моя надежда. Опrócz tego, конечно, z nami jest zawsze jeszcze tych, które nam służą. Это наши перекрынковые СМИ. Витаю Марину и Карину. Карина, там нет нашего больше, но уже всех не буду поменять. Я надеюсь, что вы, что он тут всем расповедаете на то, что нас отбывается. Отказано за медичную эту частку. Это Ангелина, покажу, он сзади нас стоит спокойно, и помогаю сестра Даниэля, как отказная за эту группу. За параграфы отказаны у нас в этом году Полина, и Богдан. Служит всегда, как нас при их слух, как обедный соправдал нас усіх Даниэлей. Наше пагажоўка, якія будуць збраны наш быт, калі мы прыйдзем, ужо ўсё было прыгатавана, гэта Уладзімір Лукомскі, і Клеры Адам, дзе наш Клеры, з намі Клеры, які так само дапамагаць нашу гэтае служэнне. Нашы калоначкі, якія будуць нам дапамагаць усё пачуць, але якія трэба несці, отказаны в этом году, так как и в минулом, Антон Вайкевич. Наш жобот, наша водичка, все то, что нам необходимо в дороге, так само и витаем. Андрей Ромашка, и Лерик Оскар будет отказан. Еще раз, если у нас Лерика Лукаса, и он будет нести разом с перерывами, и он трошки розмовляє по-русски, так что можно будет подпитаться часто. Я не тешусь так само, что вот с нами Лерики Христосов своей тут. За упригоживание музычное, за хор, за все то, что связано с прославлением Господа Алена Кот, за имя команды наших пилигримов на земле. И наша, конечно, кухня, так как мы дошли и имели что съесть, и как были силы, среди нас витаю Викторию и всю ее команду великая. 10 человек раскормить, думаю, что это цена. Наверное, так само, что разом с нами. Будуть ще розне служення, напевно, які вийдуть на потреби, тому що про їх скажемо і що покажемо, хто саме буде вказане. Коли столько можно таких головных объявов привитания, теперь пошли святой мше после благословения. Все выходим на улицу, помним про
шапачкі, касыначкі, бананкі, ўсё тое, што на галаву. Памятаем таксама насмаравацца адпаведнымі крэмамі, якія дапамогуць нам не загарэць сёння. Абавязкова возьміце з сабою ваду у заплечнік і строімся за крыжыкам пілігрымковым, так каб о 10 гадзіне вырушыць. Перад гэтым яшчэ ksiądz архібіскуп нам паблагаславіць і пакропіць вадзічкай там ужо на вуліцы таксама. І, калі ласка, адразу ўсе хто адказныя за калоначкі нашыя, за флагі, за ўсе гэтыя атрыбуты нашай пілігрымковай, калі ласка, возьміце, так каб яны ўжо ўсе былі прыгатаваныя. Вспомніце яшчэ пра інтэнцыю, якой ідзеце. Памятайце, што Гасподзь пабач, Марыя таксама ўсіх нас вядзе. Добрай усім пілігрымкі і з малітвай наперад. Саме дякую за лето. Моисей будет вести тому, ведаем, в Старым Заповеті написано, що можна прочитати, як вони там шли, трохи нарекали, і нарекання, але ми учимося, скажем, на ошибках, і нарекати не будем, але подбадьорувати один одного, чи одна одну. До Матері Божої Господи уже крочать пилигримки, уже третий день, из Лиды, из Баранович. Говорят, что настроение хорошее, все молодые душой. Чому, вот так як казав Папа Францишек, хто дозволяє Христу доторкнутися свого серця в Слові Божому, комунії, той наново становиться молодим молодощою Ісуса Христа, який з'являється найпригожнішим молодощою этого света. Тому, хоч ви всі молоді, но желаю вам на будущее душой не стареть. Примите пасторское благословение на этот час узмацнення, розважання про віру, а так само і час, коли будете ділитися этой вірою з іншим. Пан з вами. Нехай ім'я Пана буде благословлено. Для Панова нашого імені Пана. Нехай вас благословить Бог Всемогутній, Отець, Син і Дух Святий. Тривайте супокой. Номер 243.